А сёння хочу паказаць вам абновачкі ў маім традыцыйным інтэр'еры. Бачыце, у мяне пад посцілкаю на канапе з'явілася вось такая дэталька. Яна называецца падзор. Вось такія рэчы, такія палоскі з замацаванымі на іх карункамі падкладвалі пад прасціну, і потым зверху закрывалася ўся бялізна пасцельная яшчэ посцілкаю. Гэта з аднаго боку дазваляла схаваць шчыліну паміж ложкам і падлогай, а з другога боку, конечно, показать, якая гаспадыня спраўная умее прыгожа вышываць ці плесці карункі. А другая абновачка майго інтэр'еру, вось яна, гэта такая падушачка, на которой уласнаручна вышытая карцінка. Карцінкі такія называліся звычайна макаткамі і паказвалі некую сцэну ідэальнага жыцця. Вось тут у мяне коцік і пеўнік побач з домам, над которым лятаюць анёлкі. І мне гэты сюжэт нагадаў казку пра пеўніка і коціка, як яны сябравалі і аднаго выручалі з бяды. Вельмі мне захацелася мець такі сюжэтик, і я яго вышыла. Думала, ці то проста на сценку павесіць, ці то падушачку зрабіць, і зрабіла падушачку. Мая бабуля на такія падушачкі вышываныя некалі казала думкі, бо можна было іх падкласці пад вушка, прылегчы і свае думкі падумаць.